Ёлачныя цацкі сярэдзіны мінулага стагоддзя, карціны з зімовымі пейзажамі. Усяго у экспазіцыі прадстаўлена звыш 100 экспанатаў з прыватных калекцый і фондаў музея. Таксама ў экспазіцыі прадстаўлены і 8 вертепаў. Яны распавядаюць аб гісторыі дня нараджэння Хрыста, якая адбылася ў Віфлееме звыш 2000 год таму назад. Яны створаны удзельнікамі мастацкіх студый прыходаў брэсцкай епархіі і Жабінкі. У экспазіцыі таксама унікальныя аўтарскія і іконы 19 стагоддзя з фондаў Брэсцкага абласнога краязнаўчага музея. Это иконы, посвященные циклу рождественскому. В канун Рождества, например, как Богоматерь Знамени 19 века, ее день 10 декабря, то есть накануне Рождества эта икона прославляется. Затем уникальная икона, которая посвящена неделям по Рождестве, это за декабрь, Минея декабрьская, и икона Рождества Христова. Напярэдадні Новага года адлюстравалі ў экспазіцыі і казачную тэму «Мядзведзі з гарбатай» у матывах 19 стагоддзя аўтарства Ліліі Грыцук. Побач падзеі казкі ў лукамор'я «Дуб зялёны», панарама з цэльнага бруска чырвонага дрэва. Яе майстар ствараў 3 гады. Вынік уразіў і наведвальнікаў выстаў за межамі краіны. Я когда еще учился в школе, и вот тогда еще, когда прочитал вот это Пушкино произведение, вы знаете, оно мне как-то вот вошло в душу и вот не давало, как говорится, жить. Вот нравилась мне эта сказка. Ну и вот со временем я ее вырезал. Разом з вопытнымі майстрамі і работы пачынаючых аўтараў. Я просто решила нарисовать вечеринку ангелов, домик, где на Рождество они вылетают, им танцуют, встречаются с друзьями, чтобы было так добренько, чтобы было празднично, с елочкой, они кружат хороводы. Наведаць выставу магчыма на працягу святочных дзён да 31 студзеня. Евгения Мороз, Владимир Казаков, телерадиокомпания «Брест».